Гісторыя, якая не дае спакою рэжыму і якую ўсцяж намагаюцца перапісаць. З Лошыцкага яра ў Менску знік крыж памяці ахвярам бальшавіцкага тэрору. Таксама прапаганда няспынна апраўдвае і масавыя расстрэлы ў Курапатах. Маўляў, час быў такі. Аднак, што б ні казалі, ды што б не рабілі, гістарычная праўда адна, і ўсё уратуе нашая нацыянальная памяць, а яна жыве. Вітаю ў аб'ектыве, Сергей Пацасонны, і далей у выданні. Пашана для продкаў, дзяды, камерна і ўрачыста. Беларусы адзначаюць дзень памяці тых, хто адышоў. У Бога няма мёртвых, у Бога ўсе жывыя. А ў Лукашэнкі дажынкі, перадвыбарчае хаджэнне ў народ, якую маску прымярае на сябе узурпатар. Гэта даволі моцна адрозніваецца ад яго паводзінаў у 2020 годзе, дзе ён наведваў толькі розныя паліцэйскія установы. А таксама варшаўская прэм'ера ад беларускіх актораў, перакрыжаванне літаратуры і жыцця у п'есе «Ордэн белай мышы». Ёсць людзі, якія проста дапамагалі нават не грашыма, напрыклад, пашылі нам касцюмы. Хтосьці там зрабіў рэквізіт. Дзяды, дзень памяці продкаў, тых, хто адышоў. Час малітвы і задумы, наведванне могілак, ежа на стале. А таксама маршы, аднак апошняя не ў Беларусі. У Менску нават адмянілі канцэрт з нагоды дзядоў у клубе «Рэактар». Розныя мерапрыемствы ладзяць беларусы замежжа. Калі многія не могуць паехаць на радзіму, ідуць даглядаць могілкі суайчыннікаў на чужыне. Бо, як зазначыла Святлана Ціхановская, пасля наведвання віленскіх могілак Росы, незалежна ад таго, дзе знаходзіцца кожны беларус, светлыя ўспаміны падтрымліваюць сувязь з роднай зямлёй, гісторыяй і каранямі. На магілах беларусаў знічы, кветкі, нацыянальная сімволіка, а ў Варшаве вялікі марш на дзяды. Прайшоў у шэрагах Андрэй Сольжыц. На дзяды беларусы традыцыйна ладзілі ў Менску шэсце да месца сталінскіх расстрэлаў у Курапатах. Цяпер жа акцыі праводзяць у замежжы. Сёння ў Варшаве дыяспара прайшла праз цэнтр гораду, каб успомніць тых, хто ахвяраваў сваім жыццём у змаганні за бацькаўшчыну і быў закатаваны без суда. Нягледзячы на халоднае ветранае надвор'е, да акцыі далучылася некалькі соцень беларусаў. Кожнае мерапрыемства за мяжой гуртуе беларусаў. Самі дзяды яны дапамагаюць шукаць адказ на пытанне, што здарылася і што рабіць у гэтай складанай сітуацыі. Сёння мы ўзгадваем продкаў, і гледзячы на тых продкаў, якія таксама з'ехалі на эміграцыю, такія як Касцюшка ці Ігнацый Дамейка, мы бачым, што людзі ёсць паспяховыя, якія не апусцілі рукі, змагаліся і карысталіся любой нагодай, каб вызваліць сваю бацькаўшчыну. У руках удзельнікаў маршу нацыянальныя сцягі ды плакаты з выявамі герояў Беларусі, якіх ужо няма сярод нас. Пратэстоўцы, палітвязні і дабравольцы, якія змагаліся ва ўкраіне супраць расейцаў. На марш прыходзілі цэлымі сем'ямі. Мы, як беларусы, винны передавать нашему молодшему поколению все наши традиции, все наши заветы. Так, Дуся? Да. Традыцыйна вялікую колькасць падзеяў ладзяць і віленскія беларусы. Пярэдадні ў беларускай царкве ў Вільні прайшла літургія. Паніхіду адслужыў святар Георгій Рой. У Бога няма мёртвых, у Бога ўсе жывыя. І мы можам праз Хрыста, праз нашага небеснага айца мець стасункі адзін з адным. Гэта такая сустрэча нас жывых і тых, каго мы называем памёрлымі, але душы якіх жывыя. У царкве ў памяць пра нашых спачылых асвяцілі традыцыйную страву – куццю. Падчас паніхіды вернікі ўзгадалі нашых славутых далёкіх продкаў і тых, хто заўчасна пайшоў з жыцця ў змаганні за Беларусь. Мы маліліся за тых забітых нашых братоў, якія былі забітыя падчас пратэстаў у 2020 годзе, якія загінулі ў турмах. Мы ўсіх перапісалі, за ўсіх іх молімся, памінаем і таксама лічым гэта сваім святым абавязкам.
Узгадвалі ды ўшаноўвалі продкаў і ў віленскім этнацэнтры «Світанак». Так, як гэта было стагоддзі таму, калі на дзяды за сталом збіралася ўся сям'я. Открывалася в окно, і гаспадар клікаў дзяду. Ён гаварыў так: «Дзяды, продкі мае, прыходзьце ка мне на вячэру. І прыводзьце з сабою тых, каму няма да каго пайсці. Маленькіх на руках нясіце, падлетак за руку вядзіце, усіх да нас завіце». Частаваліся куццёй, апавядалі пра сваіх продкаў, дзеці малявалі генеалагічныя дрэвы. А пазней, як і патрабуе традыцыя, праводзілі дзядоў. Нельга было лягаць спаць не правёўшы, таму што яны могуць і нашкодзіць. Таму казалі: «Дзяды, святыя дзяды, вы да нас прыходзілі, пілі і елі, а цяпер на сваё месца ідзіце. Спакойна спачывайце, а нам з таго света прыяйце». Нягледзячы на жахлівае надвор'е, беларусы прыходзілі на віленскія могілкі росы, якія ў гэтыя дні традыцыйна выглядаюць як зорнае неба. Запалілі знічы ў капліцы, дзе пахаваны Кастусь Каліноўскі, і на могілках братоў Луцкевічаў, драматурга Францішка Ляхновіча ды іншых славутых беларусаў. Андрэй Сульжыц, Белсат. Змяняем тэму. Было б урачыста і святочна, толькі ёсць але. У журналісткі Кацярыны Андрэевай народзіны. Мы віншуем. Аднак Каця ў турме, а таму жадаем толькі аднаго – найхутчэйшага вызвалення. І ў няволі Каця не страчвае сябе ды надзеі. У адным са сваіх вершаў яна піша пра зорку лёс. Я ёй малюся, яе баюся, яе спрабую не заўважаць. Кацярыну Андрэеву затрымалі 15 лістапада 2020 года ў Менску разам з журналісткай Дар'яй Чульцовай пасля жывога эфіру з плошчы Пераменаў з акцыяй у памяць пра забітага Рамана Бандарэнку. Вынік суда – 2 гады пазбаўлення волі паводле крымінальнай справы аб арганізацыі дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Аднак пасля адбыцця тэрміну журналістка не выйшла на волю. Былі выстаўленыя новыя абвінавачванні у нібыта здрадзе дзяржаве. У 2022 годзе прагучаў і чарговы вырак – 8 гадоў і 3 месяцы ва ўмовах узмоцненага рэжыму. Сёлета ў кастрычніку затрымалі таксама мужа Кацярыны Андрэевай, Ігара Ільяша. Александр Лукашенко пайшоў, а дакладней паляцеў верталётам у народ. Узурпатар наводзіў масты на дажынках у мастах. І пакуль шэраг ягоных спойлераў чакае, ці іх дапусцяць да збору подпісаў, ён ладзіць агітацыйную кампанію. Напярэдадні скончыўся прыём дакументаў у цэнтр выбаркам на рэгістрацыю ініцыятыўных групаў прэтэндэнтаў на прэзідэнцтва. Жадаючых 9. Перапрызначаны пераможца 1 і фактычна ўжо вядомы. Кацярына Гардзеева. У Беларусі насамрэч існуе дыктатура, але не тая, што вы падумалі. Пра гэта на сустрэчы з аграрыямі гарадзеншчыны заявіў Лукашенко. Диктатура стабильности, безопасности, порядка, доброты и гостеприимства. Сённяшнія дажынкі – 4-е, што сёлета наведаў палітык. Свята прайшло у аграгарадку Масты. Местные жители поэтично Мосты называете маленьким Парижем. Ошибаетесь. Поверьте, Мосты сегодня привлекательнее самого Парижа. На сустрэчы Лукашенко высока ацаніў паказнікі рэгіёнаў і заўпэўніў. Прыладнай працы гарадзеншчына неўзабаве дагоніць Менск паводле ўзроўню заробкаў. Аднак гэткія аптымістычныя выказванні – частка агітацыйнай кампаніі, што напярэдадні выбараў распачаў Лукашенко, кажа Паўлюк Быкоўскі. Наведванне Александром Лукашенко дажынак у розных рэгіёнах Беларусі – гэта даволі моцна адрозніваецца ад яго паводзінаў у 2020 годзе, дзе ён наведваў толькі розныя паліцэйскія установы. Зараз мы бачым эту хвалю, і яна пачалася значна раней, чым былі прызначаныя прэзідэнцкія выбары. Закрануў Лукашенко і балючае для ўладаў пытанне – масавы выезд беларусаў з краіны. Чего вы туда поехали? У вас есть своя земля, вы на ней должны жить. Паводле сацыёлага Геннадзія Коршунова, цягам апошніх 4 гадоў краіну пакінулі каля 600 000 чалавек. Колькі б Лукашенко не спрабаваў прадэманстраваць, што старонка перагорнутая, ён усё роўна вяртаецца да тэмы 2020 года і яго наступстваў.
і палітычнага крызіса, і масавай міграцыі з Беларусі, якая вельмі шкодзіць рынку працы і эканоміцы. І бясконцае вяртанне да гэтай тэмы, канешне, дэманструе, што праблема рэальная. Напярэдадні выбараў Лукашенка спрабуе заўпэўніць электарат. Пакуль ён кіруе, у краіне ўсё мірна і стабільна. Никакая Россия не собирается через Беларусь нападать на Польшу, Литву или Латвию, на Украину. Глупость полная. Абяцанне міру і дабрабыту было стратэгічным наратывам, які прысутнічаў заўсёды. Але у кампаніі, якая тычыцца выбараў 25-го году, абяцанне міру з'яўляецца адным з найбольш важных наратываў, і хутчэй за ўсё гэта будзе у значнай ступені тыя тэзісы, якія працуюць. Пакуль Лукашенка выступае перад электаратам, частка патэнцыйных кандыдатаў яшчэ чакае допуску да прэзідэнцкай гонкі. Усяго жаданне паўдзельнічаць у электаральнай кампаніі 2025 выказалі 11 асобаў. На сёння толькі 4 з іх афіцыйна дапушчаныя да збору подпісаў. Дакументы іншых вылучэнцаў генерал-майора запасу Сергея Бобрыкова, першага сакратара камуністычнай партыі Сергея Саранкова, экс-дэпутаткі Ганны Канапацкай, прадпрымальніцы Діяны Кавалёвай і Віктара Куляша ЦВК пакуль разглядае. Яшчэ двум кандыдатам у кандыдаты, Александру Драздову і старшыні руху за свабоду Юрыю Губарэвічу, у рэгістрацыі адмовілі. Праз, цытата, несур'ёзнасць намераў. Галоўнае, каб усе кандыдаты мелі аднолькавыя магчымасці у гэтым вогуле сэнс канкурэнтных дэмакратычных выбараў. А вядома, калі адзін кандыдат мае усе тэлеэфіры, увесь дзяржаўны апарат, які на яго працуе, то, канешне, ніякай тут сумленнай канкурэнцыі і не пахне. Паводле Цэнтра выбаркаму для правядзення выбараў створаць 153 тэрытарыяльныя камісіі. Жаданне працаваць у іх выказалі 1725 асобаў. Не менш за 60% з іх прыхільнікі Лукашэнкі. Яны ўваходзяць у праўладныя партыі ці арганізацыі. Завершыць фармаванне гэткіх групаў 6 лістапада. Кацярына Гардзеева, Белсат. Дзякуе ўсім, хто аказваў дапамогу, ды сваё выратаванне называе вынікам вялікай салідарнасці. Рэжысёр і журналіст Андрэй Гнёт не ў лукашэнкаўскай турме, а на прэсавай канферэнцыі ў Берліне. Афіцыйны Менск дамагаўся экстрадыцыі мужчыны з Сербіі ў Беларусь. У змаганні за свабоду прайшлі больш за 7 месяцаў у сербскай турме, а потым 5 месяцаў пад хатнім арыштам у Белградзе. Сербскі бок паслухаў дэмакратычнага голасу. Актывіст эвакуяваны ў еўразвяз. Аднак пераслед Андрэя Гнёта яшчэ не скончаны. Аліна Скрабунова. Беларускі журналіст і рэжысёр Андрэй Гнёт, які быў у няволі ў Сербіі, цяпер у бяспецы. Яго прыняла Нямецчына, за што Андрэй асабліва дзякаваў канцлеру Оляфу Шольцу. Менавіта з падзякі і пачалася прэс-канферэнцыя ў Берлине. До сих пор не понимаю, где я оказался и где я нахожусь. Еще 1,5 дня я находился под домашним арестом. Поэтому мне как минимум надо какое-то время для того, чтобы прийти в себя и понять, что я жив, относительно здоров і в безопасности. 31 кастрычніка Андрэй змог пакінуць тэрыторыю Сербіі, дзе ў дачыненні яго пачалі працэдуру экстрадыцыі на радзіму. Мужчыну затрымалі ў Сербіі летась 30 кастрычніка. Прычынаю стаўся міжнародны вышак, у які яго абвесціла беларускае бюро Інтэрполу у межах крымінальнай справы за несплату падаткаў. Але Гнёт і ягоныя абаронцы стаялі на тым, што насамрэч гэта палітычны пераслед. Зачем Лукашенко держит и мучает в тюрьмах более 1300 политических заключенных? Зачем Лукашенко помогает России в войне? Зачем Лукашенко насильственно удерживает власть больше 30 лет? Зачем Лукашенко идет на выборы в 7-й раз? Ответы на эти все вопросы это одна единая причина. Аднак пераслед Гнёта на гэтым не скончаны. Ён пакінуў тэрыторыю Сербіі, бо яму змянілі меру стрымання. Але працэдура экстрадыцыі, распачатая супраць яго, яшчэ працягваецца. У тэлеграм-канале беларускіх сілавікоў абяцалі шукаць Гнёта ў іншых краінах. Каб не аказацца ў сітуацыі Андрэя, Ганна Мацееўская раіць усведамляць, у якую краіну вы едзеце.
Прежде всего, перед выездом сконтактируйтесь с юристами, правозащитниками, для того, чтобы мы оценили, насколько безопасно вам въезжать в другую страну. Берутся в учет двойные соглашения между странами, то бишь между Беларусью и данной страной, и политическая ситуация в этой стране. Поэтому крайне важно очень грамотно подходить и к выездам, а также к легализации в странах, когда вы не можете вернуться в Беларусь. Удзельніцы каманды абаронцаў гнёта, адвакатка Ганна Матіеўская і юрыстка Марыя Колесава-Гудзіліна дапамагалі дыстанцыйна, бо з'яўленне ў Сербіі было небяспечным і для іх. У Беларусі супраць жанчын заведзеныя палітычна матываваныя справы паводле 11 крымінальных артыкулаў. В квартире в Беларуси, в квартире, в которой я зарегистрирована, прошел обыск, а также власти Беларуси высылала в мой адрес письмо с просьбой обратиться в комиссию по возвращению. В то же время еще и признали экстремистскими материалами мою точно так же инстаграм-страницу. Вызваленню гнёта таксама паспрыялі прадстаўнікі шэрагу еўрапейскіх краінаў, офіс Святланы Ціханаўскай і каманда Паўла Латушкі, шэраг беларускіх ініцыятываў і шмат хто яшчэ. У хуткім часе Андрэй Гнёт збіраецца падавацца на міжнародную абарону. Аліна Скрабунова, Белсад. Спадарства, QR-код на ваших экранах ці маніторах – гэта самы просты шлях на наш тэлеграм-канал. А там мноства аператыўнай інфармацыі. Калі для вас бяспечна, заходзьце і падпісвайцеся. Будьце з намі. Дастаткова навесці на QR-код камеру вашага смартфона. Ну і, канешне ж, чытайце нас на інтэрнэт-старонцы belsat.eu. Галоўная умова – бяспека для вас. А у нас яшчэ адна тэма – месца, дзе сышліся літаратура і жыццё. Варшаўская сцэна, але з беларускімі акторамі. Прэм'ера «Ордэн белай мышы», ілюстрацыя вечных тэмаў. Аднайменнае апавяданне паўстала больш за 20 гадоў таму і ўсцяж гучыць актуальна. Пабывала на прэм'еры Наста Печанькова. На гэты вечар сцэна беларускага бара ў цэнтры польскай сталіцы ператварылася ў тэатральныя падмосткі. Менавіта тут праз паўгадзіны адбудзецца паказ спектаклю паводле апавяданні Уладзіміра Арлова «Ордэн белай мышы». Пайдзёмце. В этой краине был один криминальник, один палітвязень, один палітуцякач. А яшчэ адзін супрацоўнік службы бяспекі, адзін пісьменнік і адзін кароль. У апошнім персанажы, якога на сцэне бліскуча увысабляе купалавец Ігор Сігоў, невыпадкова пазнаецца той, хто цягам 30 гадоў будуе рэжым у Беларусі. Спектакль пра краіну, у якой няма канкурэнцыі свабоды, але існуе канфлікт творцы і ўлады, паставіў рэжысёр Уладзімір Ушакоў. Любая власть или оппозиция, или в прямом смысле власть как таковая, которая сейчас у нас имеется. То есть она для художника неприемлема. Мы всегда будем хотеть высказать иначе и бороться с тем, что в обществе столько несправедливости. Весці барацьбу не толькі супраць улады, але і самого сябе. Такая задача паўстае перад пісьменнікам, персанажам у выкананні Андрэя Бурдухаева-Арла. Паводле сюжэту кароль намінуе яго на галоўную ўзнагароду краіны – ордэн белай мышы. Аднак, каб атрымаць яго, творцу давядзецца здрадзіць сваім каштоўнасцям і пайсці на супрацу з тыранам. Праз такі выбар праходзілі акторы і ў рэальным жыцці. Знік Сашка, сярэдні сын. Потом у сетцы з'явілася відео. Взломали дверь с автоматами, пистолет до головы прикладали. Ну, мы зразумели, что это за нас с жонкой. А потом яшчэ і сын напавядаў, что яму прапановали записать видео со зворотом до нас, как мы вернулись. Мацнейшая за мастацкі тэкст уласнай гісторыі, фактычна споведзі гучалі з вуснаў і іншых актораў. Пра цэнзуру і забарону на прафесію, гвалт над жанчынай у патрыархальнай дзяржаве, а таксама выбар знаёмы большасці беларусаў пасля 2020-го – з'ехаць або застацца. Я згубіў усё. Працу, кар'еру, машыну, хату. Штосьці змянілася? Я стаў паважаць сябе.
Я стал отчувать, что я человек. А прапановах супрацы з боку рэжыму распавяла са сцэны колішняя прыма купалаўскага тэатру Светлана Зелянкоўская. У мяне гэта было вельмі непрыемна і прыніжальна, тое, што са мной было. І кожны раз гэта перажываць мне як актрысе гэта безумоўна цяжка. Дадаць у арыгінальны тэкст рэфлексіі над перажытым ідэя драматургіні Дзіяны Балыкі, якая ўпершыню выйшла на сцэну ў якасці акторкі. Першая рэвалюцыя, першая эміграцыя і першая вайна. Ужо б здавалася, нічога першага не засталося ў маім жыцці, акрамя Альцгеймера. І вось такая прапанова рэжысёра Владзіміра Ушакова, майго сябра і рэжысёра, з якім я працавала як драматург у Менску. Ён прапанаваў мне працаваць у гэтым праекце актрысай. 2 месяцы ў зуме і 2 тыдні на сцэне Хмельнай. Столькі ішла падрыхтоўка да спектаклю, рэпетыцыі, напісанне музыкі, стварэнне дэкарацыяў. Пры гэтым каманда працавала без ганарараў. Паўстаць ордэну дапамаглі беларусы, якія ахвяравалі больш за $3000 праз краундфандынг. Ёсць людзі, якія проста дапамагалі нават не грашыма, напрыклад, пашылі нам касцюмы. Хтосьці там зрабіў рэквізіт. Хтосьці там дапамагаў іншым там распастраняць нашы пасты, каб больш беларусаў ведала пра гэты спектакль. І гэта мела поспех. Спектакль сабраў аншлаг. Столькі людзей сабралось, столькі знаёмых твараў і незнаёмых, гэта цудоўна, правда. Это значит, что белорусы любят культуру. А калі мы любим культуру, значит, все будет добро. Это большое, огромное событие для белорусов в Варшаве, для нашего такого комьюнити. Это всегда очень прекрасно, когда выступают купаловцы наши любимые. Истосковавшись по белорусскому театру, я в Минске работала в театре. Я вот сидела в зале и просто питалась этой вот энергией. Было очень душевно, и вообще встретиться, пообщаться в белорусской среде это необходимо нам. У Варшаве пабачыць спектакль можна будзе яшчэ 3 лістапада і 6 снежня. Далей казка-прытча адправіцца ў гастролі па іншых еўрапейскіх гарадах. Настя Печанькова, Белсад. А ў Беларусі пачынае валадарыць зіма. У розных кутках краіны прайшоў першы снег. Снегапад быў нязначны, аднак суправаджаўся моцным ветрам. У некаторых месцах з парывамі, скончылася паваленымі дрэвамі ды пашкоджанымі аўтамі. Без пацярпелых на шчасце. А вось як першыя снежынкі выглядалі на Віцебшчыне, без каментара. А сіноптыкі папярэджваюць, парывісты вецер захаваецца і заўтра, таму будьце пільныя. Гэта ўсё аб'ектыве, не забудзьцеся, што сённяшні вечар асаблівы. Дзяды, памінаем продкаў. Для вас працаваў Сергей Пацасонны. Пабачымся заўтра ў праграме «Тыдзень». Падсумуем галоўнае за апошнія 7 дзён у жывым эфіры. Да сустрэчы.